Ой-ой-ой-ой-ой. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Ведаете, я все боки уже отляжал. Надокучило. О, добрый вечер, девчонки и хлопчики. Привітання Топа. салют. Ты где так долго ходила? Я чекал. О, ледь не заснул. Топочка, гэта я хочу спытаць, чаму ты з намі не пайшоў двор прыбіраць? Мы з Машай так цудоўна папрацавалі, і ўсё палае лісце зграблі, і сцежкі пачысцілі. Тимофей нам дапамагаў, дзядуля Дабрадзей, Рыся. Нават Буслік узяў вялікія граблі і прыбіраў. Вам там весело было, а я тут засумовал. Топочка, да чаму ты не прыйшоў? Можа, захварэў? Такие обставины. Я прогноз надвор'я слухал. У ім дождь обяцали. Мы ўсе гэты прагноз чулі. І што з таго? Абуліся ў гумавыя боцікі, і нічога страшнага. Як нічого страшного? Я у концерте удзельнічаю, а у мяне от вільготнага надвор'я. О, прическа ускалмачваецца. Прическа? Ой, ускалмачваецца? Топочка, да у цябе ж вельмі кароткая стрижка. Вось яна і ускалмачваецца. Из-за прически ты не выйшаў нам дапамагаць? Ну, вядома. У дождь я на вуліцу пакуль не выходжу. Топочка, але ў прагнозе гаварылі, што магчыма будзе дождж. І яго не было? Не было. Так што ты мог выйсці і нам дапамагчы. Цудоўная кампанія сабралася. Нам весела было. Ой, я так натхнілася, што захацелася і па пакойчыку яшчэ раз шчоткай прайсціся. Табе б толькі, шчоткамі размахваць. Топа, усё ж растлумач, чаму ты не прыйшоў? На дворе ж сухое было, сонейка свяціла. За сонейка. Ага. Я і не прыйшоў. Вось дык ну. І даўно ты з сонейкам не сябруеш? Яночка, у мяне ж хутка выступленне. Ды памятаю, я памятаю. Мне на сонейку, гуляць не рэкамендуецца. А гэта яшчэ чаму? Сонечны дзень восенню лепшы час для прагулак. Ну, можа, для каго і лепшы, але не для мяне. Топа, чым сонейка табе не дагадзіла? Ну я ж кажу, што хутка выступленне, а ў мяне ад сонейка могуць вяснушкі з'явіцца. Ці ўвогуле бабах! Сонечны удар. Ой, Топа, Што? такое вясной ці летом можа быць. А пра сонечныя удары восенню я ніколі не чула. Не чула? І добра. Але лепш перастрахавацца. Топа, у нас кожны дзень ці сонца, ці дождж. Што ж, атрымліваецца, ты не будзеш увогуле выходзіць з дому? Ну, атрымліваецца так, такія абставіны. Ой, Топачка, а табе не будзе сумна? Ну, вядома, будзе. Яночка, лишь ты моя сяброўка. Таму станеш са мной гуляць і сачыць, каб я ад суму не захварэў. Топачка, калі ты баішся сонца і дажджу, тады, можа, будзеш за чысцінёй у пакоі сачыць? Яшчэ чаго? Мне напружвацца нельга. У мяне ж хутка выступленне. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. І прывітанне, Топа. Ты столькі цікавага сёння прапусціў. Цікавага?
Вядома, у нас такая команда вясёлая сабралася. Мы так цудоўна двор прыбралі. А яшчэ насмяяліся. Ох, а я думаў, сапраўды штосьці цікавае прапусціў. А вы толькі прыбіралі. А хіба гэта не цікава рабіць месца, дзе ты жывеш, прыгажэйшым? Ну, я хацеў з вами пайсці, але... У топы былі абставіны. Ён не мог ні ў вільготнае надвор'е выйсці, ні ў сонечнае. Дзіўныя абставіны. У яго выступленне на носе. Усё так, на самым-самым носе. Вось яно што. А перед выступленнем я мог ці тварик на солнце сапсаваць, ці прическу под дождем. Зразумела. А я хацела цябе заўтра запрасіць у дзіцячы цэнтр. Там атракцыёны, горкі, марожнае. Не, Маша, топа пакуль усё гэта прапусціць. У яго там прычоска раскалмаціцца, ці голас сапсуецца ад аднаго галасунка. Янка, помолчи, коли ласка. Я сам ведаю, что мне подыходить. Так, Маша, давай билет. Топа, а як же твоё выступленне? Нічога страшного. Мне якраз трэба добры настрой атрымаць. І атракцыёны з марожаным тое, што трэба. Давай билет. Не, Топачка, выступленне гэта вельмі адказна. Сапраўды, табе трэба берагчы і голас, і прычоску, і лепш не рызыкаваць з атракцыёнамі ды марожаным. Я запрашэнне лепш падару... Маша! Отдай билет! Я только что вспомнил. Выступление перенесли. Яно отбудется праз 2 тыдні. Значыць, пакуль ты можаш бегаць па вуліцы, калмаціцца і ласавацца салодкім. Значыць, пакуль магу. Добра, нікому білет аддаваць не буду. Бяры, калі ласка. Сустракаемся заўтра ў цэнтры, не спазняйся. Дякуй, Маша, хутчэй бы завтра. Хочу на тарзанцы паскакаць, ды на каруселях накатацца. Топачка, калі ты можаш на каруселях ганяць, тады і пыл сцерці ў пакойчыку ў цябе цудоўна атрымаецца. Лічы гэта невялікай размінкай перад атракцыёнамі. Але... Ну, зразумеў. Давайте шчотку. Трымай. А пакуль топа размінаецца, мы з Машай уключым цікавы мультфільм. Ой, Топа, дзякуй за дапамогу. Ой, я вельмі стараўся. Ну а зараз час рыхтавацца да адпачынку. Чысцім зубкі, мыем тварыкі і бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Салодкіх сноў. Дабраныч, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў ляскі, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгі
оченяти закривай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засинай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засинай.